телеканале МКТБ информационный выпуск новины «Час мясцовы». У студии працуе Юлия Крук и галоўнае сёння. Буйны молочный холдинг з'явіцца ў сталічным рэгіёне. Новая структура аб'яднае вытворчыя пляцоўкі Маладзечынскага молочнага комбината. Кубок Содружности, международный турнир по тайландским боксе памяти Михаила Пантюхова адбыўся ў Маладзечне на базе гандлёва-эканамічнага колледжа. Маладзечынскому краю 630 16 снежня 1388 года мястэчка Маладзечна упершыню узгадывается у афіцыйных документах. Буйны молочный холдинг з'явіцца ў сталічным рэгіёне. У яго склад увойдуць адразу 4 прадпрыемствы галіны. Такое рашэнне было прынята мінскім аблвыканкамам 11 снежня. Холдинг атрымае назву першы молочны. Яго кіруючай кампаніяй стане мінскі молочны завод нумар 1. Па словах прадстаўнікоў камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванні аблвыканкама, аб'яднанне фактычна ўжо працуе, засталося вырашыць толькі некалькі юрыдычных пытанняў і замацаваць іх дакументальна. Новая структура аб'яднае вытворчыя пляцоўкі Маладзечынскага молочнага комбината. Это 4 філіялы, 2 масласырзаводы ў Валожыне і на Мядзельшчыне, а таксама 2 прадпрыемства молочнай галіны ў Вілейцы і Маладзечне. Плануецца, што ў штатным рэжыме холдинг запрацуе ўжо ў студзені 2019 года. Як піша інфармацыйны партал Малынбай, на думку экспертаў, новая структура стане адным з 5 вядучых прадпрыемстваў у Беларусі па аб'ёме перапрацоўкі малака. Маладзечынскі раус адшуквае зніклага без звестак Херві Вячаслава Таўноевіча 1959 года нараджэння, які пражываў у Маладзечне па вуліцы Тамары Дудко ў 5-м доме. 11 снежня ён выйшаў з дому, і да гэтага часу яго месцазнаходжанне невядома. Прыкметы зніклага на выгляд 60-65 год, рост каля 170 сантиметраў. Хударлявы, валасы прамыя, сівыя, голас моцны. Асаблівыя прыкметы: на левай руцэ маецца татуіроўка з надпісам «Вячаслаў», шрам ад выдаленай пухліны. На момант знікнення быў апрануты ў шэрую зімовую куртку, сінія джинсы, вязаную кофту і шапку. Супрацоўнікі раус просяць грамадзян, якія што-небудзь ведаюць пра месцазнаходжанне зніклага, паведаміць інфармацыю па тэлефонах, змешчаных на экране. Бяспечныя зімовыя канікулы 2018-2019 под таким дэвізам у раёне з 13 снежня бягучага года па 7 студзеня ўжо новага года праводзіцца комплекс мерапрыемстваў, накіраваных на прыняцце дадатковых мер па прафілактыцы супрацьпраўных дзеянняў у падлеткавым асяроддзі, а таксама папярэджанне дарожна-транспартных здарэнняў, фактаў траўміравання ад знешніх прычын на аб'ектах чыгуначнага транспарту, няшчасных выпадкаў з удзелам непаўналетніх, у тым ліку пры выкарыстанні піратэхнічных вырабаў, выяўлення злачынстваў супраць палавой недатыкальнасці і палавой свабоды дзяцей і падлеткаў, асоб, якія ўваходзяць у нефармальныя моладзевыя групоўкі і прапагандуюць ідэалогію экстрэмізму, неафашызму. Асаблівая ўвага інфармацыйным рэсурсам у сетцы інтэрнэт, дзе змяшчаюцца методыкі вырабу выбуховых рэчываў і іншых сродкаў паражэння. На працягу зімовых канікул у школах будуць працаваць аздараўленчыя лагеры, праводзіцца шмат культурных акцый і мерапрыемстваў, але пра асабістую бяспеку дзяцей і іх належныя паводзіны ў першую чаргу павінны паклапаціцца бацькі. Кубок Содружности, международный турнир по тайландским боксе памяти Михаила Пантюхова адбыўся ў Маладзечне на базе гандлёва-эканамічнага колледжа. У спаборніцтвах удзельнічалі каля 300 спортсменаў з Беларусі і Літвы. Пакуль тайландскі бокс не ўваходзіць у праграму алімпійскіх гульняў, але набывае папулярнасць у многіх краінах свету. У Маладзечне на рынгу змагаліся чэмпіёны і прызёры Беларусі і Еўропы. Каб стаць пераможцам, кожнаму з удзельнікаў прыйшлося правесці па 4-5 баёў у сваіх узроставых катэгорыях. Болельшчыкі апладысментамі падтрымалі і прадстаўніц прыгожага полу. Все больше и больше этот вид спорта распространяется среди девушек, поэтому ничего особенного, прям что девушки боксируют, я не вижу. Это не такой уж факт в наше современное время. Девчонки очень коммуникабельные, сильные, ответственные, поэтому к тренировочному процессу девушки относятся совсем иначе. У агульнакамандным заліку перамаглі спартсмены мінскага клуба «Дюшор нумар 7». На другім месцы гаспадары турніру, а бронзавыя ўзнагароды дасталіся зноў жа мінчанам з клуба «Булат». Маладзечынскія боксёры заваявалі на турніры 10 залатых медаляў, таксама у іх актыве дыпломы за другія і трэцяе месцы.
Маладзечынскаму краю 630 роўна столькі год назад, 16 снежня 1388 года. Мястэчка Маладзечна ўпершыню узгадваецца ў прысяжнай грамаце ўдзельнага князя Дзмітрыя Альгердавіча вялікаму князю літоўскаму Ягайлу. Афіцыйны горад адзначыў свята свайго нараджэння 2 ліпеня. Да гэтага дня рыхтаваліся яшчэ вясной. Былі добраўпарадкаваны тэрыторыі, дзейнічала мноства забаўляльных пляцовак для людзей розных узростаў, канцэртная праграма, майстар-класы, арт-інсталяцыі, выставы, спартыўныя спаборніцтвы і настольныя гульні. А галоўнае, добрае надвор'е сталі падарункамі гараджанам. За час свайго існавання Маладзечна быў у складзе Вялікага княства Літоўскага, Расійскай імперыі, Польшчы, належаў знакамітым князям Заслаўскім, Радзівілаўскім, Агінскім і Тышкевічам. Наяўнасць багатай цікавай гісторыі і гісторыка-культурныя спадчыны. Так сёння мы можам казаць пра наш край. Гарадскія вуліцы і скверы упрыгожваюць мноства помнікаў і скульптур, якія нагадваюць нам аб тых часах. Статус горада Маладзечна атрымаў у 1929 годзе. Згодна апошняму перапісу насельніцтва, тут жыве больш за 95 тысяч чалавек. Зараз Маладзечна 17-й па насельніцтву горад у Беларусі, буйны прамысловы цэнтр Мінскай вобласці і неабходны жалезнадарожны вузел краіны. Нездарма Маладзечынскі край выдзяляюць сярод іншых у культурным асяроддзі. У горадзе працуюць 26 устаноў культуры, праводзяцца фестывалі рэспубліканскага ўзроўню, працуе абласны краязнаўчы музей, абласны драматычны і лялечны тэатры. Шырокія чыстыя вуліцы і праспекты, дагледжаныя паркі і двары. Жыць у такіх умовах камфортна і прыемна, так лічаць жыхары горада, якія віншуюць Маладзечна з юбілейнай датай. Гуляць па вулачках горада надзвычай прыемна. Ну, але, напэўна, самае каштоўнае, што ёсць у нас у Маладзечна, безумоўна, гэта людзі. Вось, добрыя, спагадлівыя, адкрытыя, якія заўсёды дапамогуць, падтрымаюць у няпростую хвіліну. Пагэтаму мне з нагоды юбілею горада хочацца пажадаць, каб мы не разгубили, а только помножили наши богатые духовные якости. Этот город самый лучший, который я знаю, потому что я ездил в другие города, я много путешествовал. Но мне самый запомнился город Маладзечен, потому что у него очень большая история. От всей души желаю, чтобы каждый человек был в этом городе счастлив, чтобы любовались волшебными зимами, ловили вдохновение каждой весной, и чтобы этот город оставался самым лучшим на земле. Я живу в городе Маладзечна и хочу сказать, что я его очень сильно люблю и хочу, чтобы в нем всегда был мир и праздник, чтобы этот город был местом для каких-то счастливых событий, радостных моментов, чтобы наш город всегда процветал. Приехал сюда 5 лет по распределению и вот так и остался здесь жить и работать. Хочу пожелать нашему городу ровных, широких дорог, высоких зарплат, роста благосостояния, процветания, ну и заботы о главной его ценности, о населении. Хочется, каб у городе заўсёды было шчасце для людей, якія ў ім жывуць. Хочется, каб кожны з тых, хто прыязджае ў наш горад, адчуваў тую радасць і тую дабрыню і цеплыню, якая ёсць у кожнага з нас у сэрцы. І каб гэта радасць, дабрыня і цеплыня поўніліся тымі шчаслівымі імгненнямі, якія робяць чалавека шчаслівым. Гэта ўсе навіны, што мы паспяваем расказаць адразу пасля кароткай рэкламы. Падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень. Не пераключайцеся, заставайцеся на МКТБ. Усяго добрага і да сустрэчы.